Але я тебе прошу, наше сердце в угольке мы не будем ворушить, не будем ворушить. За окном уже 8 соковика, 00:02 хвилины. Я только села писать песни. Я поставила перед собой вельмі складаную задачу 11 красавіка выпусціць альбом з 11 песень, 8 з якіх будуць новымі, абсалютна новымі. Але так атрымалася, што сёння ўначы я напісала яшчэ одну песню, паспала толькі 3 гадзіны, і я не магу яе не дадаць, таму песень будзе 9 новых песен написать, звесці за месяц. Я самазабойца, але я так натхнілася сваёй марай выдаць нейкі якасны альбом, не прадукт, не трек, а менавіта альбом для людзей, каб ім сапраўды было цікава паслухаць шмат новай музыкі. Карцей, я сижу, обклалася подушками. Это, карцей, тут все у подушках, это так само подушка. Каб памяшканне, у якім я знаходжуся, не фаніла, і суседзі таксама да мяне не прыйшлі. Беру свае другія слухаўкі для запісу і пачынаю спяваць. Калі у меня все атрымалася, гэта такі ліст у будучыню, напишите там у каментарах, што як. Бо мне пакуль здаецца, што все гэта просто нейкі unreal. Вось, всем дзякуй. Ідеальна, так. Ідеальна, класна песня. Мені сподобалося. Які я адзначив менавіта з тих, які не виходили. Мені сподобалося зараз. Депресія. І мені ще сподобалося зараз. Твоя усмішка. Серйозно? Концепцію і розумієш, що, а тут ще ось гэтага не хапає почуття, а тут ще ось гэтага не хапає. І мені не супиніть. Я ж казала, я ось з Симоном бачилася, ну, кольки? 2 місяці, 3 назад ми з тобою бачилися. Ти приїжджав до мене. Я тобі показувала... Я слухав мільйон пісень, так. Ну, ти слухав мільйон пісень, ти казала, що буде альбом і буде пісень 7. Ну, тобто, 3, які вийшли, 4 новенькі. Уже 7, 8, 9, 10, 11, уже 12. Ну, то бог, я не ведаю, может 13 выйдет 18-го. Мне понравилось. Мне, кстати, я не знаю, почему никто про первый трек не сказал. Мне почему-то он прям так цеплянул. Меня сразу закачало. Вот я даже... Да, я не знаю, почему обычно мне такое не нравится, но вот прям... Я сидела вот так, мне прям... Я так вайбила. Я даже Юле сказала, вот это вот класс. Я прям уверена, что я вот ее первым добавлю в свой плейлист и буду постоянно слушать. Ну что, сябры, 15 красавіка, день, я иду с примерки, бо я вирішила зробити собі ще один фотосет до альбому і вирішила, що я не хочу робити все сама. І попросила дівчиночок мені допомогти, апрануться, щоб все було кльово, стильово. Ось. Намерили некалькі образів. Ну, мені здається, буде круто. Прямое включення з гримерки Палацу Республіки. Просто я дам у нього першиню, і тут таке видатне світло. Короче, все кльово. Сьогодні вже 17 соковика. Альбом готовий на
85-90%, але я поспею, я повинна поспеть. Ну, мы же с вами поспеем. Вы там уже з будущего глядите этот видос, тому напишите, як там, поспела я чи не. В целом, вот что-то такое монтировать, смотреть, мне очень нравится. Что ты помогаешь? Без комментариев. 26 сакавіка 00:22. Я тільки що віддав всі матеріали, які ад мені потрібні. Вокладки, пісні, усі майстер-файли. Санті, ти збираєш у мене фокус. Дороги назад нема. Альбом вийде. Ось так виглядає чоловік, який писав, зводив альбом кілька місяців. Апошній місяць був просто... Я навіть нічого не здимала апошні дні, бо я ложилася спати тільки о 4:00. Сантик мене підтримує. Для вас сьогодні звичайний день, нічого не відбувається. Я, може, навіть не постила ніякі сторіс. Але для мене день був просто... Після праці я сиділа 8 годин, виводила майстер-файли і все це заливала. Сподіваюся, після того, як ви послухаєте, вам стане зрозуміло, скільки це була праця. Може, не стане зрозуміло. Короче, я буду отсыпаться, бо мой голос и мой стан внешне выдают стомленого человека, а я насамрэч вельми счастлива. Ну что, сябры, всіх вітаю. Сегодня уже аж 29 сакавіка. Мы тут сидим с моим котиком. Санти. Мы греемся на сонечку. Я каху уже проснулась, распалась и все остальное. Вось, альбом отгружены. И уже нават на сённяшні день Яндекс.Музыка его пропустила. И, ну, то бок ён загружены, все добра. Вось, чакаю, адказы яшчэ ад астатніх плюсовак. Але ўсё, дата альбому ўжо вядомая, яго выхаду. І можна актыўна пачынаць прагрэў, выкладаць нейкія відосікі, фотачкі, ўсё астатняе. Таму, калі вы ўспомніце, што я пачала актыўна вам расказваць пра альбом і выкладаць нейкія відосы з песнямі, значыць, ўсё ўжо адгружана, ўсё дазволена і ўсё дакладна выйдзе. Ну што, сябры, я ўсіх вітаю. Сёння ў мяне ўжо 6 красавіка. Калі вы думаеце, што я аддала альбом і сижу сабе адпачываю, насамрэч не. Я дасюль яшчэ раблю некаторыя праўкі, мы пішам пляцоўкам, каб нешта там змяніць, замяніць адную версію песні на іншую яе версію, бо я дасюль яшчэ нешта звожу, нешта падпраўляю, бо чым больш я слухаю свой альбом, тым больш у мяне з'яўляецца пытанняў. Мне здаецца, што ўсё, я ўжо выправіла ўсё, што я хацела, мне ўсё падабаецца. Таму, быццам бы, як бы можна... Я тут подумала, зразумела, што для той глыбокай думкі, якую я закладваю альбом, і для тых сэнсаў, якія я хочу вам перадаць, не хапае візуалу. Таму я вырашыла зняць кліп. Але вы самі разумееце, што ніхто не можа мне прапанаваць дапамагчы зняць кліп на песню, якая яшчэ не выйшла, бо яе яшчэ ніхто не чуў. Таму мне прыйшлося шукаць каманду людзей, якія б мне дапамаглі яго зняць. Я ўжо залезла ў заначку сваю, нават прадала камеру, відэа, на якую я шмат чаго здымала. Я не думаю, што все гэта купіцца, але дзякуючы гэтаму відосу
гэтаму кліпу, вам будзе больш цікава слухаць альбом. Вось такія вось справы. Я вельмі натхнёная. Мы будзем здымаць яго ў нядзелю, 13 красавіка. Але вчора пайшоў снег, а ў нас ёсць кадры на вуліцы, дзе я буду амаль што адной сукенцы. Калі трэба будзе мерзнуць, будзем мерзнуць. Але ж я спадзяюся, што надвор'е яшчэ зменіцца, і мы хаця б не захварэем пасля ўсяго гэтага. Як яно там будзе, я пакуль што яшчэ не ведаю. Вы ўжо, мабыць, хутка там пабачыце кліп, не ведаю. І, дарэчы, хутчэй за ўсё гэта будзе сакрэт, што я здымаю кліп. Таму вы першыя даведаецесь. Вось. А так все класна, все суперово. Чекаем альбом. Все стали молчать. Да. Кидай. А что Только не здесь. отбывается? Вот сюда. А мы немножко снимаем тут. Что? А если как побежим? В целом неплохая. Ну, реально, 13 красавіка. Мы снимаем клип. Володя, здорово. Здравствуйте. Я ваш парень, так сказать. На момент снятия клипа, сниппета. Так мы вообще не знакомы. И як тобі відчувається? Нормально. Вполне. Вжился в роль, так сказать. Как будто бы в отношениях на несколько часов. Режисер Вероніка. Вчера. Всем привет. Як тобі все то, що відбувається, як тобі концепт? Финес. Я пока парюсь очень сильно за тайминг, потому что мы сняли только 2 сцены из 10. Как мне интересно тебя уточнить. 4 часа. Говори. Но вообще все супер. Пока что Интересно все уточнить. как в голове. Да, супер вообще. Больше под шар. Ну что, сябры, сёння все еще 13 красавіка. 10 годин вечера мы снимаем все еще клип. Это, дарэчы, наш оператор Алексей. Такие вот справы. Мы находимся здесь у поле под Менском. Ставим святло. Ну а вы там уже хутка побачите, что у нас атрымалось. Ну что, сябры, я только что пераслухала свой альбом. Сёння 16, амаль што 17 красавіка. І нешта мяне крыху вынесла зноў. Нягледзячы на тое, што я яго ведаю, што я яго напісала. Я просто чакаю паслязаўтра. І чакаю не з-за таго, што штосьці адбудзецца, там нейкі выбух, нейкая суперпапулярнасць, выйшаў альбом, не. Я чакаю вашыя водгукі, бо ў першую чаргу я рабіла гэта ўсё не толькі для сябе, але і для вас. Для таго, каб вы проста разам паслухалі шмат новай музыкі, разнастайнай музыкі. І сярод гэтых новых песень дакладна была тая, якая вас зачэпіць, вось так вось вынесе, як мяне проста, разнясе на шчэпкі. І дзякуючы гэтаму вас адпусціць. Бо музыка, яна умее так рабіць. Ладно, я уже тут... Я не збіралася гэта ўсё рабіць, я трымаюся як магу. Карацей, чакаем кліп. В кліпе я не буду плакаць. Напішыце зноў ужо, як вам альбом. Вы ўжо, мабыць, яго паслухалі. Ну, дзякуй, што паглядзелі такі доўгі відос з нейкімі маімі флешбэкамі, гісторыямі пра напісанне альбому. Дзякуй вам. Ну што, сябры, всіх вітаю. У мяне сёння ўжо 26 красавіка. А ўжо прыйшоў тыдзень з выхаду альбому.
І я доўгі час думала, а ці буду я рабіць гэты відос, паказваць вам мае флешбекі і ўсё астатняе. І вырашыла, што ўсё ж такі так, я буду гэта рабіць. І калі вы бачыце гэтае відэо, значыць, я ўсё ж такі вырашылася. Вось, хочу вам распавесці пра канцэпцыю альбому наогул, ну і што адбываецца вось ужо праз тыдзень пасля яго выхаду. Альбом называецца «Кармічны сон», як вы ўжо заўважылі. І ён распавядае пра такія кармічныя адносіны і сустрэчу з кармічным чалавекам. Адразу скажу, што я не веру ў нумералогію, эзотэрыку і ўсё астатняе, але у пэўны час мне трапіла гэта тэма, я ёй зацікавілася, і вось праз пэўны час яна, гэта зернічка во мне прарасло і вырасла у цэлы альбом. Вось. Што ж за такі кармічны чалавек, кармічная душа? Гэта тая душа, з якой вы павінны быць, ну, па карме, так скажем. І сярод некалькіх мільярдаў іншых душ вы сустракаеце менавіта вось гэтага свайго чалавека. Вы сустракаецеся кожнае сваё пераўтварэнне. Ну, то бок, нават пасля смерці, у наступным жыцці вы зноў сустрэнецеся. І гэтыя сустрэчы могуць быць рознымі. То бок, вы можете сустрэцца ў нейкім жыцці і зразумець, што вы пакуль яшчэ не гатовыя, і у вас нешта не атрымліваецца. І вось якраз такі з гэтага і адбываюцца розныя вось гэтыя сузалежныя адносіны, калі вам і разам складана, і адзін без аднаго немагчыма. І вы, можа, і прымеце рашэнне, што вам трэба разысціся, але ўсё роўна вы не зможаце гэтага чалавека не пазнаць і яго забыць, так скажам. Вось. І вы так будзеце сустракацца кожнае сваё жыццё, пакуль не адточыце адзін аднаго і не станеце лепшымі версіямі сябе, так скажам. Вось. І альбом расказвае якраз такі пра адну з такіх сустрэч. І трэк-ліст, ён састаўлены якраз вось у такім парадку, што першая песня «Класіка» расказвае пра тое, што вы сустрэлі гэтага чалавека, у вас з'яўляюцца нейкія эмоцыі вам невядомыя, і, мабыць, гэта ўжо не сяброўства, нейкі новы збой, нейкія новыя пачуцці, вы не можаце спаць, думаеце пра яго. Карацей, вы закахаліся. І гэта якраз такі наступны трэк альбому, у якім ўсё відавочна. Вы закахаліся, вось все так. Наступная песня «Твоя усмешка», такі эксперыментальны дрыл, беларускі, так скажем. Вось. І у ёй ужо у вас з'яўляюцца нейкія першыя спрэчкі, але вы пакуль што іх так хутка перажываеце, дастаткова проста прыйсці ў двор, ён ці яна выйдзе, і ўсё у вас далей будзе па колу вось так ісці і паўтарацца. І ў наступнай песні «Кармічны сон» праз пэўны час вось гэтых вось спрэчак і проста незразумелых такіх незразумелых непаразуменняў. Ну, карацей, у песні «Твоя усмешка» ёсць такія радкі, што ўсё б у нас магло быць добра, і хочаш, я да цябе прыйду, возьму з сабой любімы шакалад, але мы з табой разам так не ўмеем, як звычайныя людзі, і чамусьці адзін аднаго цягнем у пекла. Вось. І ў песні «Кармічны сон» тут ужо з'яўляецца першае пытанне, такі званочак, што, блін, а можа нам все ж такі не дазволена? Ну, то бок мы такія класныя, ідэальныя, такія прыгожыя, але вось быццам бы мы душамі сваімі неяк пакуль што не сходзімся. Незразумела чаму. І, дарэчы, у песні «Кармічны сон» ёсць падобныя радкі з песняй «Падкажы мне», бо яны звязаны паміж сабой. Ну, тут усё звязана. Наступная песня «Хачу забыць», калі мы прымаем рашэнне, што так, все, окей, не атрымалася, забуду. Але, спойлер, гэта ўсё не так проста, і кармічнага чалавека проста так свайго жыцця не выкінеш з сваёй галавы. Вось, і наступная песня «Ніколі», з радкамі «Ты не зможаш мяне не пазнаць», і я не змогу цябе не пазнаць. Яна якраз такі пра той перыяд, калі вы разышліся, але ну, все роўна вы думаеце адзін пра аднаго, і
не зможаце забыць так проста. Вось. Наступная песня «Без цябе». Нягледзячы на тое, што яна выйшла даўно, тут яна нарэшце прымае якраз такі тое адценне, якое я хацела ёй надаць, калі яе пісала. Бо калі так падумаць, песня «Без цябе», яна такая драйвовая, мы пад яе танчым на канцэртах, але ж яна пра тое, што чалавек надзявае на сябе маску. Маску, быццам бы ўсё добра, ўсё класна. І за гэта адказвае якраз такі вось гэты такі варушняцкі біт. Але тэкст ён сумны. Ён пра чалавека, які ходзіць у месцы, дзе вы былі разам, набывае сабе дрэнныя звычкі і падманвае не толькі іншых, але і сам сябе. Вось. І пасля доўга такога падману, рана ці позна, канешне ж, прыходзіць дэпрэсія, я вас вітаю. Дэпрэсія, калі ўсё ж такі вось гэтыя эмоцыі трэба перажыць. Вось. Перажыць, прыняць. І гэтая песня, яна не атрымалася такой занадта сумнай, як мне здаецца. Бо я тут не кажу, што вось мне сумна, я ў дэпрэсіі, дапамажыце мне. А наадварот, я выказваю падзяку дэпрэсіі за тое, што хаця б яна была побач у гэты момант. І канешне ж, выказваю падзяку музыцы за тое, што яна таксама можа ўратаваць у такі момант. Вось. Наступная песня «Уяві, калі мы сустракаем некага іншага чалавека, які таксама, мабыць, выйшаў з такіх жа кармічных адносін і не можа кагосьці забыць. І быццам бы у нас ёсць агульныя тэмы, але мы прымаем рашэнне, што не, я больш у гэта пекла не палезу. У вас нічога не атрымаецца, бо вы адзін аднаму не належыце, і вы прымаеце рашэнне проста уявіць, як у вас магло бы ўсё быць, але разам вы не будзеце. Песня адна з моих любімых, з яе, дарэчы, пачаўся альбом. Калі я напісала, я зразумела, што вось яна можа стаць такім лакаматывам, які пацягне за сабой ўсё астатняе. Наступная песня ідэальна і ідэальна лірычныя версіі, нягледзячы на тое, што яны называюцца амаль што аднолькава, яны розныя па вайбу, але апісваюць адзін і той жа этап. Калі мы проста прымаем ўсё, што было. Прымаем ўсё, што было, як досвед. І кажам, што калі б была магчымасць нешта змяніць, мы б не змянілі, бо ўсё было ідэальна. Вось. І апошняя песня «Падкажы мне». Як хтосьці з вас ужо заўважыў на YouTube, гэта сапраўды такі занавес. Калі мы побач, мы разам, у нас все добра, мы там абдымаемся адзін аднаго там за плечы, робім крок з абрыву і ляцім вышыню. І все настолькі добра, што ты не можаш сабе паверыць. Гэта вось у гэтым свеце у нас атрымалася, ці гэта, мабыць, ужо наступны сусвет, і вось там ужо нам дазволена быць разам. Вось. Такі вось атрымаўся альбом. Я шчыра спадзяюся, што хаця б адна з песень вас зачэпіць. Бо я яго рабіла, не толькі для сябе. Я калі пішу песні, я гэта раблю для сябе. Але менавіта выпускаю я, канешне ж, і для вас іх, каб калі, магчыма, вы знаходзіцеся ў нейкім такім стане, у нейкім такім этапе, калі вы закахаліся, ці наадварот у вас нейкі дрэнны настрой, і вам трэба перажыць там нейкі цяжкі момант у сваім жыцці. Вы паслухалі гэту песню, пачулі, што вы не адныя сваімі эмоцыямі. Што датычыцца першага тыдню альбому, адразу скажу, што ўсё ідзе складана, і ідзе складана за некалькіх фактараў. Па-першае, я не ведала, што 18 красавіка у нас будзе Пасха. Мне вельмі сорамна, але я нічога не магу з гэтым рабіць. І калі выйшаў альбом, была пагода на вуліцы, было класнае надвор'е, і я так разумею, што людзі
смажили м'ясо, відпочивали. І їм було не до таких ніяких глибоких думок, там слухати пісні про депресію, все остатнє. І я сподіваюся, що ви його ще раз слухаєте. Ну і по-друге, такий не вельми цікавий, але не вельми добрий факт. То, что я не отримала підтримки від пляцовок, мої пісні не подавали в ніякі плейлисти. Все это описывается тем, что там яны неяк заблыталіся. Ну, карацей, все быццам бы пайшло супраць мяне, але я ўсё роўна все яшчэ натхнёная сваёй ідэяй, што вы яго паслухаеце. Можа, не цяпер, можа, вось на дворе сапсуецца, і якраз такі вось у вас будзе час зацаніць мае новыя песні. Вось. Пакуль што такія думкі, і ўжо заўтра-паслязаўтра выйдзе наш відос, Максі сніпет недакліп. Вось. Я спадзяюся, вам стане яшчэ больш цікава, больш зразумела. У ім якраз такі вось гэтыя мае флешбекі, успаміны, быццам все класна, і кадры ўжо з іншага сусвету, ці з мінулага, дзе адная. Ну, карацей, тут уже кожны адкажа сам для сябе. Вось. Шчыра дзякую вам, што паглядзелі такі доўгі відос. Не ведаю, ці цікава вам было яго глядзець. І напішыце, як вам такі фармат. Можа, я буду рабіць нешта падобнае для кожнай сваёй песні. Ну, больш падрабязна, там, які я пішу, які я записываю. Шчыра дзякую вам. Слухайце альбом, жывіце сваё лепшае жыццё. Вось. І я думаю, у нас все атрымаецца.